ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Я ведаю, у кого поверыў, і упэўнены, што Пан, справядлівы суддзя, мае моц захаваць тое, што я даручыў яму ажно да таго дня. Браты і сёстры, словамі гэты антфон распачынаем сённяшнюю святую імшу. Сёння 25 студзеня ў касцёле адзначаем свята навяртання святога Паўла Апостала. Прызываем заступніцтва святого Паўла ў нашых малітвах, а таксама, як заўсёды ў суботу, звяртаемся з нашымі падзякамі і просьбамі да нашай Маці Нябеснай, да Марыі, пані Яснагурскай. Падчас гэтай святой імшы адзін са святароў моліцца ў інтэнцыі складковай святой імшы, просячы аб ласцы здароўя для Ірыны Гіруць, аб здароўі Петцы Маці Божай для Тэрэсы, Ліліі і Крысціны, о Божьем благословении Петцы Маці Божай, ласцы здароўя для Кацярыны Жукоўскай, з падзякай Богу за атрыманыя ласкі і дары, з просьбай о Божьем благословении, дара Духа Святога, ласцы здароўя для Людмілы Лагуновскай у дзень яе нараджэння, во Петцы Маці Божай, ласцы здароўя для Жанны, Людмілы, Надзеі, Святланы, Артёма, Дзіяны, Максіма, Яны і Арыны. Сёння таксама 25-й дзень месяца, дзень жыцця. Молімся аб павазе да чалавечага жыцця ад хвілі зачацця аж да моманту натуральнай смерці. За ўсіх тых дзяцей, якім пагражае смерць праз грэх аборту, каб бацькі прынялі іх з любоўю, каб навярнуліся. Молімся за сем'і, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, каб іх дзеці убачылі шчаслівае дзённае святло, каб Бог адарыў здароўем і дзяцей, іх бацькоў. А таксама молімся аб дары зачацця для тых сем'яў, якія з гэтай просьбай звяртаюцца да Пана Бога. Цяпер перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вышынях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи и свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи и свету, прийми моление наше, який сядешь праворучай Отца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим у
помолимся. Усемогутный Боже, сьогодні ми відзначаємо навертання святого апостола Павла, якого Ти покликав обвіщати добрую новину усім народам. Учини, как мы по Его прикладу имкнулися до Тебе и были перед светом верными свидками Твоей правды. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги Дзеяў апостолаў. У тыя дні Павел сказаў народу: «Я, юдэй, нарадзіўся ў Тарсе Кілікійскім, але выхаваны ў гэтым горадзе каля ног Гамаліэля. Старанна настаўлены ў бацькоўскім законе, руплівец Божы, як і ўсе вы сёння. Я да смерці пераследаваў гэты шлях, звязваў і кідаў у вязніцы і мужчын і жанчын, як засведчыць пра мяне першасвятар і ўсе старэйшыны. Ад іх я атрымаў лісты і пайшоў да братоў у Дамаск, каб прывесці іх у аковах у Єрусалім для пакарання. Калі я быў у дарозе і наблізіўся да Дамаска, раптам каля поўдня заззяла вакол мяне вялікае святло з неба. Я упаў на зямлю і пачуў голас, які казаў мне: «Сауле, Сауле, чаго ты пераследуеш мяне?» Я адказаў: «Хто ты, пане?» Ён сказаў мне: «Я Езус Назаранін, якога ты пераследуеш. Тыя, хто быў са мною, бачылі святло, але не чулі голаса таго, хто гаварыў са мною». Тады я сказаў: «Пане, што мне рабіць?» А пан сказаў мне: «Устань і ідзі ў Дамаск, і там табе будзе сказана пра ўсё, што трэба табе рабіць». Паколькі я перастаў бачыць ад бляску таго святла, мае спадарожнікі прывялі мяне за руку ў Дамаск. Нейкі Ананія, чалавек пабожны паводле закону, пра якога ўсе жыхары юдэйскія добра сведчаць, прыйшоў да мяне і, стаўшы, сказаў мне: «Браце Сауле, будзь зноў відушчы». І ў той жа момант я убачыў яго. Ён жа сказаў мне: «Бог айцоў нашых прадвызначыў цябе, каб ты спазнаў волю ягонную, каб убачыў справядлівага і пачуў голас з вуснаў ягонных, бо ты будзеш сведкам яму перад усімі людзьмі ў тым, што ты бачыў і чуў. А цяпер чаго ты марудзіш? Устань, ахрысціся і змый грахі свае, паклікаўшы імя Езуса». Гэта Слова Божае. Дякую Пану Богу. Идите и обвящайте Евангелие. Идите и обвящайте Евангелие. Хвалите Пана все народы, прославляйте усе Его племены. Бо великая над нами Его милосердность, и верность Его не трывае навеки. Идите и обвящайте Евангелие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя,
z wami. i z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Chwała Tobie, Panie. U той час Jezus zjawił się 11 i сказал им: «Идите по всем свете и обвещайте Евангелие всякому створению. Кто поверить и охрестится, будет избавлены, а кто не поверить, будет осуджены. Тым, кто поверить, будут сподорожничать такие знаки. У мое имя будут выгонять злых духов, будут размовлять новыми мовами, змеев руками брать будут, и коли штосьці отрутное выпьют, не зашкодить им. На хворых будут ускладать руки, и яны выздоровеют». Это слово Пана. Chwała Tobie, Chryste. Милану Христе Пану, дорогие браты и сестры, сегодня отзначаем у Костёле свята навертання святого Павла Апостола. Падзею, якая адбылася каля Дамаска, про якую мы чулі сёння ў першым чытанні. А у Євангелії ми почули одне з апошніх слов Єсуса Христа перед Його небоушестям. Єсус дає задання, місію своїм учням, апостолам, отправляя їх обвящать усьому свету Євангелие, усялякому створенню. І так само говорить об тим, що той, хто повірить і прийме хрест, буде збавлений, а хто не повірить, буде осуджений. Так само, посилаючи своїх апостолів, Ісус Христос дає їм незвичайну моць. Будуть виганяти злих духов, розмовляти новими мовами, на хворих будуть ускладати руки, і вони выздоровеють. Навіта гэтыя знакі, гэтыя цуды, як бы павінны былі быць пацвярджэннем словаў апостолаў, іх навучання, прапаведвання Євангелія. Місія непростая, бо Єсус пасылае іх па ўсім свеце. Але з іншага боку абяцае ім, што будзе разам з імі праз усе часы, заўсёды застанецца побач. Дорогие браты и сестры, сегодня в это свято апостола Павла, апостола народов, які, можна сказать, занес Христа язычніцкім народам, бо ён пачаў прапаведваць не толькі ў Юдэі, у Єрусаліме, але таксама пачаў выходзіць у язычніцкія гарады, дайшоў аж да Рыму і таксама там прапаведаваў. Сёння святы Павел для нас з'яўляецца прыкладам. У малітве на пачатку святой імшы, у малітве сённяшняга дня, мы звярталіся да Бога і прасілі аб тым, каб Ён дапамог нам сёння, тым, хто святкуе гэтае свята навяртання святого Павла, каб мы па прыкладу яго прынялі гэты шлях да Бога і былі сведкамі Божай праўды. Дорогие браты і сёстры, тое заданне, тую місію, якую даў Jesús Христос сваім апостолам, дае таксама кожнаму з нас. Кожны праз сакрамент хресту стаў вучнем Jesúsa Христа. І вельмі важна, каб мы стараліся гэтую місію годна спаўняць. Аднак, вспоминаючы прыклад сённяшняга святога Паўла, для таго, каб пачаць абвяшчаць Євангеліе, трэба сустрэцца з Jesúсам Христом, трэба перажыць навяртанне, трэба спачатку самому прыняць Євангеліе ўсім сэрцам і гэтым Євангеліем жыць. І ўжо толькі гэта наше жыццё, згодна з Євангеліем, ужо будзе добрым сведчаннем для іншых людзей. Бо вельмі часта
не патрэбныя нават нашыя словы. Дастаткова толькі нашага жыцця, сапраўднага хрысціянскага жыцця, згоднага з Євангеліем. Таму сёння, прызываючы заступніцтва Маці Божай, таксама, як заўсёды мы гэта робім у суботу, якая з'яўляецца каралевай апосталаў, прызываючы заступніцтва святога Паўла апостала, апостала народаў, будзем прасіць Бога аб тым, каб мы таксама верна яго наследавалі, каб мы былі добрымі сведкамі Євангелія, каб мы неслі Езуса Хрыста іншым людзям, дзяліліся з ім, з тымі людзьмі, якіх сустракаем кожны дзень на шляху нашага жыцця. Амен. Пра заступніцтва святого Паўла апостала народаў даверым Хрысту малітвы і просьбы ўсіх людзей. Молімся за святы касцёл, каб пакорна і адважна абвяшчаў Хрыста, які мае слово вечнага жыцця. Цябе просім. Молімся за нашу дыяцэзію, каб у еднасці са сваім пастырам захавала вернасць Пану Богу. Цябе просім. Молімся за народы свету, каб зразумелі, што Христус хоча збавіць усіх людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за новаахрышчаных, каб праз частае прыманне Хрыста ў Еўхарыстыі яны развівалі дар асвячальнай ласкі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, з якімі сёння мы прыходзім да Хрыстовага алтара, які ўзносім праз заступніцтва Маці Божай в гэтай складковай святой мшы, каб міласэрны Бог у сваёй дабрані іх ласкава выслухаў. Цябе просім. Молімся аб павазе да чалавечага жыцця, аб захаванні чалавечага жыцця ад зачацця да натуральнай смерці. Молімся за сем'і, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, каб Бог адарыў ім сваім благаслаўленнем, а таксама даў ласку зачацця тым сем'ям, якія аб гэтым Бога просяць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут прысутны, каб мы прысвяцілі сваё жыццё Богу і клапаціліся аб справах Яго валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашы малітвы і ўчыні, каб мы навярнуліся да Цябе ўсім сэрцам і прыкладам уласнага жыцця, захвочвалі іншых да ўмілавання Твоёй праўды. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Придите, да збавцы, верные со спевом, придите, да ясля Яго в Бетлеем. Цар народился, цар усіх створенняў, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Моліцеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Добрый Боже, нехай у гэтай ахвяры Дух Святы нас наполнить святлом веры, якое заўсёды вело святого апостола Павла обвяшчаць між народами Твою славу, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, бо Ты, спрадвечны пастыр, не пакідаеш сваю аўчарню, але праз святых апосталаў няспынна атуляеш яе апекай, каб кіравалі ёю тыя людзі,
яким Ты, як намеснікам Твайго Сына, даручыў пастырскую ўладу. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, яки идею имя Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся у хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам Яябраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Христа з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши,
отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да помажи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, а дарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, а дари нас упокоєм. Ось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру Єгоною. Пані, я не вартий, каб Ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Ночь надиходить, засинає весь світ. Темра окутала землю, дивная зорка ярко светить на небе мудрецов, веде у Бетлеем. Там у печоры Бог приходить на свет, стайня палац Володара. Чудные спевы пастухи чуют с неба, в яслях тихо спить немовля. Юзов з Марією одарують його, кленчать покорно пастухи, маги спешаются признать Бога владу и земный поклон отдают. Довгочеканий збавця світу Христос, будь привітаний на землі. Много тут сердь, які прагнуть збавлення і любов, полюбять Твою. Сыне Марии Бога Айца, князь
радостная у Тебе. Сам до людей приходишь верым, свет не покинешь, с нами будь до конца. Молимся. Пане наш Боже, нехай прийнятий нами сакрамент запалить у нас огонь любові, яким горел святий апостол Павел у своїм клопоті про весь костел Твой, праз Христа Пана нашого. Amen. Запрашаю теперь ближе алтара мамы, які чекають народження дитяті на благословення, коли такі есть. Есть мами? Есть? Молимся разом о Божым благословенні для маці, каб яна з вірою і надією чекала часу народження у супрацовництві з Божою любов'ю, ужо цяпер атуляла материнське опекою дитя, яке носить у своїм улонні. Пане Боже, Створитель чоловічого роду, Твой Сын, праз дзеянне і моц Духа Святого, пожадаў народиться з Паннай Марыі, каб адкупіць і збавіць людзей. Пане, благослови гэтую слугу Твою і прыймі яе малітвы, якія яна ў пакоры ўзносіць да Цябе, просячы аб здароўі для дзіцяці, якое павінна нарадзіцца. Дапамажы, каб яе роды былі шчаслівыя. Учыні, каб народжанае дзіця, атрымаўшы ласку Хросту, ва ўсім захоўвала Тваю святую волю і дасягнула вечнага жыцця. Праз Христа Пана нашага. Amen. Дякую всім за супольну молитву. Після благословення ще молитви до Матері Божої. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Gwiazda śliczna wspaniała, Częstochowska Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Bądź pozdrowiona, Panie nasze, przez dziękczynienie dzieci Twoich, które wzruszone dobrocią Twego matczynego serca przynoszą do Ciebie swą radość. Wznieciło się, Panie, promyk nadziei, wskazałeś na ojcowską dobroć Boga i Stwórcy. Dziękujemy Ci, o Panie, za laskę wiary, która prowadzi nas ku nieprzebranym zdrojom Bożego miłosierdzia. Dziękujemy za codzienne spotkania z Chrystusem, które umacniają nas w przekonaniu, że nie jesteśmy rzuceni o bezsens ludzkiego szamotania, o codzienne przymijające sprawy. Powtarzamy, dziękujemy Tobie, Matko. Dziękujemy za wszystkich ludzi dobrych, których spotkaliśmy na naszej drodze życia, którzy nauczyli nas służyć innym. Dziękujemy za krzyże próby, jakie były naszym udziałem, a które nauczyły nas szacunku wobec sióstr i braci. Dziękujemy za Twą matczyną opiekę nad całym światem, który upornie dąży do swego celu wytyczonego przez Boga. Dziękujemy za Twoją matczyną opiekę nad Ojcem Świętym, Twoim wiernym czcicielem, który wciąż uczy nas całkowitego zawierzenia Tobie.
W hołdzie dziękczymy trwamy przed Tobą i nie przestajemy wysławiać Ciebie jako naszej Matki i Królowej. Amen. Przedstawiamy również wszystkie nasze intencje, z którymi dzisiaj przychodzimy do naszej Pani Królowej Maryi Jasnogórskiej. Modlimy się o laskę zdrowia dla Iryny Giruć, o zdrowie opieka Matki Bożej dla Teresy, Lilii i Krystyny. Boże błogosławieństwo opieka Matki Bożej, laskę zdrowia dla Kateryny Żukowskiej. Z podziękowaniem Panu Bogu za otrzymane laski i dary z prośbą o Boże błogosławieństwo, dary Ducha Świętego, laskę zdrowia dla Ludmiły Lagunowskiej, dni jej urodzin, opiekę Matki Bożej, laskę zdrowia, potrzebne laski dla Żanny, Ludmiły, Nadziei, Świetlany, Arcioma, Diany, Maksima, Jany i Aryny. Wszystkie nasze osobiste intencje, które nosimy w naszych sercach, przedstawiajmy Maryi, aby zaniosła je przed tron Boży. Módlmy się za rodziny, które oczekują rodzenia dziecka, aby Pan Bóg obdarzył ich swoim błogosławieństwem, aby przyjęli swoje dzieci z wielką miłością. Módlmy się za te rodziny, które proszą o dar poczęcia, aby również Bóg wysłuchał ich łaskawe prośby. Módlmy się za wszystkich dobrodziejów i rodawców naszej parafii. Módlmy się także w tym dzisiejszym ostatnim dniu tygodnia modlitw o jedność chrześcijan, za wszystkich wyznawców Chrystusa, abyśmy razem dawali świadectwo wobec dzisiejszego świata. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakie złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas. Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami. Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami. Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami. I my też zgromadzeni poglądajmy Maryi, czyste serca Bożej Matce, darujmy, ach, darujmy, czyste serca Bożej Matce, darujmy, ach, darujmy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.